Раз, два, три. Угу. Огонь. Огонь. Асобы яшчэ звыш 3000 былі параненыя. Латвія ўнесла ў чорны спіс расійскіх шпівакоў Йосіфа Кабзона, Олега Газманова і Валерыю. Міністэрства заявіла, што краіна не хоча бачыць на сваёй тэрыторыі асобаў, якія агрэсіўна падтрымлівалі анексію Крыму і неаднаразова публічна з прыніжэннем выказваліся пра дзеянні Украіны. МЗС Латвіі таксама папрасіла асобаў з чорнага спісу, якія ўжо знаходзяцца на тэрыторыі Латвіі, пакінуць тэрмінова краіну. На хвалях радыё Свабода вы слухалі выпуск міжнародных навінаў, наступны прагучыць праз гадзіну. Вы застаецеся на хвалях радыё Свабода. З вами далей Алена Ціханович. Яшчэ раз звярну увагу на беларускія тэмы. Александр Шчадроў са Шчучынскага раёну вярнуўся з Ватыкану, дзе шукаў падтрымкі свайму прытулку для бяздомных. Ён хоча зарэгістраваць яго як суполку братоў-місіянераў. Пасля аплаты штрафу з курскай турмы ў Расіі можа вярнуцца дамоў гамяльчук Дмітрый Разанович, якога абвінавацілі ў незаконным перасячэнні украінска-расійскай мяжы. А са мной у студыі далей застаецца Вячаслаў Ракіцкі, і з ім мы больш падрабязна пагаворым пра абставіны крушэння Боінга над Украінай і як ідзе расследаванне гэтых абставінаў. Вячаслаў, вы гаварылі толькі што ў выпуску навінаў, што прыбылі галандскія эксперты. Мы ведаем таксама, што прэзідэнт Украіны Пётр Парашенка сказаў, што увогуле расследаванне будзе праводзіцца ў Галяндыі. Ці ёсць нейкія дэталі, што пабачылі галандскія эксперты, ці маюць яны патрэбны доступ? Ну, па-першае, магу сказаць, што гэта вельмі важна. Вы заакцэнтавалі, што тут павінен быць удзел Галянды, таму што празрыстым і аб'ектыўным расследаванне можа быць толькі ў тым выпадку, калі яго будуць праводзіць міжнародныя эксперты, і тут важная пазіцыя Украіны, яна прынцыповая. Украіна заяўляе, што кантроль над расследаваннем катастрофы малазійскага авіялайнера яна перадасць міжнародным экспертам і ўжо прапанавала Нідерландам ачоліць гэты працэс. Сёння ж украінскі прэм'ер-міністр Арсеній Яцанюк пацвердзіў гэта яшчэ раз, і паводле яго слоў Украіна гатова даставіць усе целы ў Амстэрдам для судовай медычнай экспертызы, і дадаўшы, што менавіта Нідерланды больш за ўсё пацярпелі, паколькі на этом самалёце знаходзіліся 192 іх падданых. Між іншым, сённяшні выступ у Кіеве Яцанюка быў надзвычай рэзкім. На прэсавую канферэнцыю увогуле прыйшоў у чорным касцюме, чорнай кашулі,
З гэтага часу у ўзброеных сепаратыстаў больш няма ніякага апраўдання для затрымак у допуску следчай камісіі да месца катастрофы. Дзякую, гэта былі падрабязнасці ад Вячеслава Ракіцкага. Якія могуць быць палітычныя наступствы катастрофы з малазійскім Боінгам для Уладзіміра Пуціна? На гэтае пытанне ў інтэрв'ю Кацярыне Зайкоўскай адказаў расійскі палітолог Станіслаў Бялкоўскі. Спадар Станіслаў, якім чынам падаецца інфармацыя пра катастрофу з малазійскім Боингом у расійскіх крыніцах інфармацыі? В государственных средствах массовой информации, в первую очередь на основных федеральных телеканалах, на Первом канале, на канале «Россия», и так далее, безусловно, дается понять, что самолет сбили украинцы. Еще не умерла даже версия, хотя она уже ушла на периферию информационного пространства, что была попытка сбить самолет самого Владимира Путина. То есть своей массовой пропагандой эксплуатируют именно эту версию, большинство населения России уже в этом уверен, что самолет сбит украинскими системами ПВО или истребителями Украины. То большинство населения России, которое ориентируется в качестве источника информации на основные федеральные телеканалы, а не интернет, безусловно, уже знает как данность, принимает как данность, что самолет сбит Украиной. З улікам гэтай трагедыі, як будзе паводзіць сябе Расія далей адносна Украіны? Путин не принял еще, на мой взгляд, решение по этому поводу. Видно, что он сильно переживает из-за катастрофы самолета. И как человек, и как политик, потому что она спутала ему определенные планы и карты. Ведь еще несколько дней назад Путин был уверен, что он близок к достижению раскола между Америкой и Европой по вопросу санкций, который мог бы перерасти в более существенный политический раскол, приносящий дивиденды России. Сегодня он фактически сплотил Запад падением малазийского Боинга. Это его категорически не устраивает. Видно, что он крайне напряжен, что он находится на грани ярости, что он нервничает, и его ночное обращение, записанное вчера фактически в спартанской обстановке, то есть без должной для президентских обращений подготовки, об этом свидетельствует. По его внешнему виду кажется, что он плохо спит последние ночи или не спит вообще. Но вопрос в том, пойдет ли Запад с ним на переговоры в этой ситуации. Или переговоров не будет, а будет односторонняя политика санкций и жесткого давления. В первом случае Путин может смягчиться и пойти на поиск компромиссных вариантов. Во втором случае он способен на более агрессивные действия, в том числе и на увеличение военной поддержки сепаратистов и даже на прямое использование вооруженных сил России в конфликте на Украине. Поэтому ситуация пока трудно предсказуема. Мы это поймем в ближайшие дни. Зварот Пуціна, пра які вы гаворыце, носіць усё ж замірэнчы характар. А каго ён лічыць вінаватым у трагедыі з самолетом? Да, оно формально носит примирительный характер, но все равно Путин обвиняет во всем Украину. При этом, судя по обращению, он уже понимает, что на самом деле самолет сбит сепаратистами с помощью российской противоракетной установки БУК. И именно поэтому ни в одном его выступлении после катастрофы нет прямых обвинений Украины в том, что она сбила самолет. Он никогда об этом не говорил. Да, федеральные российские телеканалы об этом говорят, и поэтому большинство населения России уже в этом убеждено. Но сам Путин лично этого не произносит, поскольку он привык достаточно ответственно относиться к изложению фактов собственными своими словами, от собственного имени и от первого лица. Но тем не менее он обвиняет Украину в том, что она, развертывая антитеррористическую операцию в Донецке и Луганске, создала условия, при которых эта катастрофа стала возможной. То есть все равно и политическую, и моральную ответственность он перекладывает на Украину. Ці вядома, дзе знаходзяцца чорныя скрыні, і хто будзе іх расследаваць? Путин же ясно сказал в вчерашнем обращении, что черные ящики должны быть переданы ИКАО, Международному агентству гражданской авиации, расследование должно производиться под его эгидой. Это же сегодня повторили лидеры сепаратистов, что еще раз подтвердило, что они подконтрольны Москве в таких вопросах на 100%. Поэтому будем ждать. Если ящики находятся у сепаратистов, значит они будут выданы только представителям ИКАО. Согласятся ли с этим Соединенные Штаты, Евросоюз и Украина, пока не ясно. То есть это новый камень преткновения в конфликте. Калі ж міжнароднае расследаванне выявіць, што самалёт малайзійскіх авіяліній падбілі данецкія сепаратысты, выкарыстоўваючы расійскую тэхніку, як гэта адаб'ецца на рэйтынгу Владзіміра Пуціна? Ці будуць далей людзі падтрымліваць яго, як рабілі гэта апошнім часам на фоне канфлікту ва Ўкраіне? Если говорить о рейтинге Путина в России, то рейтинг только вырастет, потому что государственные средства массовой информации преподнесут это как очередную попытку злого Запада оклеветать нашего лидера. Они же предъявят населению новые фальшивые доказательства того, что самолет сбила Украина. И чувство обиды за Владимира Владимировича Путина от нации только дополнительно сплотит вокруг него большие массы российского населения. Поэтому своим внутренним рейтингом в этой истории Путин рискует не сильно. Он рискует во всех остальных планах и вопросах, но не в этом. Мяркуе расійскі палітолог Станіслаў Бялкоўскі. Як трэба рэагаваць захаду на смерць амаль 300 чалавек на борце збітага над Донбасам малазійскага авіялайнера? Ці магчыма прымусіць Крэмль узяць частку адказнасці за гэтую трагедыю на сябе? І як захад можа дапамагчы ўкраіне ў гэтай сітуацыі? З рэакцыяй англамоўнай прэсы нас прыйшоў пазнаёміць мой калега Ян Максімюк. Ян, што сваім палітыкам раяць заходнія журналісты? Калі гаварыць агульна, дык журналісты раяць
націскаць на Расію і далей, і праз палітычныя каналы, і пры дапамозе фінансава-эканамічных інструментаў, то бок праз санкцыі. Але адначасова амаль усе звяртаюць увагу, што аднаго ціску будзе мала. Трэба дапамагаць Украіне, украінскаму прэзідэнту Петру Парашэнку пабудаваць жыццяздольную дзяржаву і эканоміку. Калі дазволіце, дык я вам дам прыклады двух такіх тыповых рэакцый. Першае. Збіццё малайзійскага авіялайнера над Донбасам на мінулым тыдні паклала канец казкам пра нібыта унутрыдзяржаўную прыроду ўкраінскага канфлікту, якія да гэтай пары было чуваць як на Захадзе, так і ў Расіі. Цяпер жа ўсім відавочна, што гэта сапраўдная вайна. Так пра сітуацыю піша Энн Эпплбаум у The Washington Post. І яна дадае, без гэтых казак некаторыя рэчы неўзабаве стануць яснымі. Па-першае, мы даведаемся, ці з'яўляецца Захад у 2014 годзе такім жа адзіным і рашучым у сваім памкненні спыніць тэрарызм, як гэта было 26 гадоў таму. Калі лібійскі ўрад узарваў самалёт лініі Пан-Амерыка над Локербі ў Шатландыі ў 1988 годзе, Захад замкнуў шэрагі і ізаляваў лібійскі рэжым. І рэакцыя другая. Былы дараднік амерыканскага прэзідэнта ў пытаннях бяспекі Томас Грэм піша ў Financial Times, што адны эканамічныя фінансавыя санкцыі Захаду супраць Расіі не спыняць эскалацыі напружання ў раёне ўкраінскага канфлікту, які падаграваецца Крамлём. Патрэбная, паводле Грэма, міжнародная дапамога ўкраіне. Цытую. Больш эфектыўным адказам было б павялічыць намаганні дзеля таго, каб аднавіць украінскую дзяржаву і яе эканоміку. Гісторыя паказвае, што расійская экспансія спыняецца, калі сутыкаецца з добра арганізаванымі кансалідаванымі дзяржавамі. Для гэтага Украіна мае патрэбу ў дапамозе з правядзеннем палітычных рэформаў і пабудовай кампетэнтнай арміі і сілаў аховы правапарадку. Канец цытаты. Сённяшнія публікацыі ў англамоўным друку чытаў Ян Максімюк. Вы на хвалях Радыё Свабода, асноўныя тэмы дня. Расследаванне абставін аварыі малазійскага самалёту будуць праводзіць у Галяндыі. Пра гэта заявіў украінскі прэзідэнт Пётр Парашэнка. Аляксандр Шчадроў са Шчучынскага раёну вярнуўся з Ватыкану, дзе шукаў падтрымкі свайму прытулку для бяздомных. Пасля аплаты штрафу з курскай турмы можа вярнуцца дадому гамяльчук Дзмітрый Разановіч, якога абвінавацілі ў незаконным перасячэнні украінска-расейскай мяжы. У экспазіцыі музею калгасу Радзіма Бялыніцкага раёну згадваюць і землякоў, якія прайшлі праз сталінскі тэрор. У спісе рэпрэсаваных імёны 62 вяскоўцаў. У вёсцы Астроўшчына Полацкага раёну распачаўся мастацкі пленэр. Аўтары хочуць захаваць у сваіх творах сляды старой Беларусі, якія знікаюць. 21 ліпеня ў раённы суд Белгарда перадалі квітанцыю аб сплаце штрафу за незаконнае перасячэнне украінска-расейскай мяжы гамельчуком Дзмітрыем Разановічам, якога 4 месяцы трымаюць у турме ў Курску. Сваякі Дзмітрыя кажуць, што гэтым рэальна распачаўся працэс яго вяртання ў Беларусь. Перадае Олег Груздзіловіч. Яшчэ 3 ліпеня раённы суд Белграда аштрафаваў беларуса Дзмітрыя Разановіча на 15 000 расійскіх рублёў за парушэнне правілаў перасячэння расійскай мяжы і пастанавіў дэпартаваць яго на радзіму ў Беларусь. Але дагэтуль рашэнне суду аб дэпартацыі не выкананае, як мяркуе сястра Разановича Тамара, з бюрократычных прычын. Никто не знает. Я звонила в суд. Сейчас они мотивируют, что им нужна квитанция об оплате штрафа. Квитанцию мы уже оплатили 5 июля, понимаете? А квитанции до сих пор нет. Она была у адвоката. Адвокат на связь не выходил целую неделю. И вот только сегодня он сказал, что якобы уже отправил. Сейчас вот он ознакомился с приговором. Эту копию приговора отправили назад в Белгород. И все вот такая канитель тянется, когда уже будет квитанция, приговор, вынесут решение, когда его будут уже выдворять. Бюрократические затягивания. Дзмітрый Разанович быў затрыманы ў сакавіку, калі ехаў з Украіны ў Расію праз Белгародскую вобласць. І ён прад'явіў расійскім памежнікам пашпарт брата. Гэтак атрымалася, чаго ўжо гадаць, кажа Тамара пра ўчынак Дзмітрыя. Пра брата яна распавядае толькі добрае, што разумны, прыстойны, з павышаным пачуццём справядлівасці.
З таго, што брат нібыта рыхтаваў тэракт супраць Курскай АЭС, пра што пісалі расійскія медыі пасля затрымання на мяжы беларускага анархіста, Тамара просто смяецца. Это просто дело в том, что там в Курске, где он находится Курская АЭС. Поэтому, естественно, журналисты раздули из мухи, скажем так. Его проверяли ФСБ, местные там органы, все вранье. Если бы у него теракт был, поверьте мне, его бы сейчас никто не выпускал, правильно? Дмітрію Разановичу 25 гадоў. Ён жыве ў Гомелі. У Расію часта ездзіць, каб зарабіць на будоўлі. Ужо некалькі гадоў, а як Дмітрый захапіўся ідэямі анархісцкага руху. Паводле актывіста анархісцкага руху з Менска, былога палітвязня Александра Францкевіча, у Гомелі Дмітрий Разанович быў досыць вядомай асобай, у тым ліку для мясцовых спецслужбаў. Его давным-давно уже знала и местная КГБ, точила на него зуб. Постоянно в связи с различными событиями там проводили у него обыски по поводу и без. Если кто-то что-то делал в Гомеле анархист, то по-любому там внимание на Диму тоже перекидывалось. То, что он был на Украине, это как-то связано с подеями там на усходе Украины? Он не был вроде как на востоке Украины. Не застал тех событий, когда там начали образовываться ДНР, ЛНР. Знаю, что он такое не поддержит. Мы, в принципе, против российского империализма, поэтому не можем поддержать такие движения. Это комбат-милитанты, которые приехали туда, чтобы расширить границы российского империализма. Александр Францкевич паведаміў, што ў Курскай вязніцы Дмітрий Разанович атрымліваў корэспандэнцыю, у тым ліку з Беларусі, але ад яго лісты не даходзілі. Ад расійскага адваката, які дапамагае Разановичу, вядома, што на ўмовы ўтрымання ў расійскай турме ён не скардзіцца. Хаця якія там умовы? 45 хвілін на прагулку штодня і адзін раз на тыдзень памыцца. Вось усе ўмовы, кажа сястра Разановича Тамара. Александр Францкевич не выключае, што ў Беларусі Дмітрия Разановича могуць паспрабаваць прыцягнуць да адказнасці за ўхіленне ад службы ў войску. Сястра Разановича кажа, што працаўнікі беларускіх спецслужбаў дагэтуль не выказвалі такіх прэтэнзіяў, а ў брата з вайсковай службай усё цалкам законна. Вы слухаеце радыё Свабода. Вольная студыя. Сярод 300 гасцей перадачы былі пісьменнік Васіль Быкаў, палітык Станіслав Тушкевіч, акадэмік Радзім Гарэцкі, спявак Віктар Скарабагатаў, гісторык Янка Запруднік. На пытанні аўтара перадачы Міхася Скоблы яшчэ адкажуць усе, каго варта пачуць. Ну, а мы згадаем, што ў 2012 годзе госцей перадачы Міхася Скоблы была таксама Валерыя Навадворская, вядомая расійская дысідэнтка, палітык, ураджэнка Беларусі. Сёння споўнілася 9 дзён з дня яе смерці, і мы прапануем архіўны запіс інтэрв'ю Міхася Скоблы з Валерыяй Навадворскай. Слухайце пазней у эфіры. Заснавальнік прытулку для бяздомных у вёсцы Аляксандраўка Шчучынскага раёна Алексей Шчадроў наведаў Ватыкан. Там, паводле яго слоў, добра арыентуюцца ў тым, што адбываецца ў Беларусі, а таму абяцалі паспрыяць яму, каб зарэгістраваць прытулак як суполку братоў-місіянераў. Перадае Міхал Карневіч. З Алексеем Шчадровым сёння я сустрэўся ў ягонай Аляксандраўцы на Шчучыншчыне. Пра сваю паездку ў Італію ён распавядае эмацыйна, паказвае здымкі. У Рыме яго сустракалі браты ордэна місіянераў міласэрнасці маці Тэрэзы з Калькуты. Радаваліся ягонаму прыезду, шмат распытвалі пра жыццё ў Беларусі. Айцец генерал Себасцян разам з ім быў на прыёме ў сакратара папы Рымскага. Да самога папы трапіць не ўдалося, бо ў гэтыя дні яго не было ў Ватыкане. Праўда, паводле Шчадрова, сакратар папы Рымскага ўжо да іхняй сустрэчы ведаў пра прытулак для бяздомных у Аляксандраўцы і задаваў шмат пытанняў. Ён цікавіўся самымі звычайнымі праблемамі, з якімі бяздомныя ў прытулку сутыкаюцца кожны дзень. За што жыве прытулак, ці ёсць у людзей ежа, хто дапамагае, ці бярэ ў гэтым удзел каталіцкі касцёл. А выслухаўшы аповесць Шчадрова пра то, як на яго за адкрыццё прытулку заводзілі крымінальную справу, як скуюць і спрабуюць зачыніць прытулак мясцовыя ўлады, сумна заўважыў, паведаміў Шчадров. На самом деле, хоть у вас сталинские времена. Как делаешь добрые дела, помогаешь бедным, еще говорю, у нас не было регистрации, но ничего. Хоть у нас в Италии, хоть есть у них община, которая уже 10 лет занимается бедными, она не регистрирована. Просто люди обычные христиане помогают бедным, там наркоманам, алкоголики, хоть и все это нормально, и власти, государство хоть их поддерживают, даже они не регистрированы, хоть, а вас хоть даже за это.
Аўдыенцыя ў сакратара папы рымскага працягвалася паўгадзіны. Шчадроў перадаў дакументы і статут прытулку сакратару папы рымскага. Той абяцаў узяць гэтую справу на кантроль, каб каталіцкі касцёл на Гарадзеншчыне узяў прытулак пад сваю апеку. Папскага сакратара цікавіла, ці шмат людзей на Гарадзеншчыне наведваюць касцёл, як адбываюцца малебны. Шчадроў распавёў, што малебны ў касцёлах на Гарадзеншчыне праводзяць пераважна па-польску. Беларускай мовы гучыць замала. Гэта таксама зацікавіла суразмоўцу. А ці ведае пра прытулак для бяздомных у Александраўцы папа рымскі? І ці прыняў бы ён вас, калі быў у гэты час у Ватыкане? Ты знаешь, хоть если ты пришел бы с другим вопросом, хоть, ну, папа хоть может не занимался, хоть, а что касается хоть бедными, он двумя руками хоть цепляется, хоть и все. Папа хоть хочет, чтобы был косел для бедных и жил бедно, как бедные. Хоть он сам, папа, живет хоть бедных, хоть он отказался от мобильного телефона, хоть ходит хоть в сандалии, хоть бедно живет, хоть скромно, хоть там, хоть, ну, в комнатке у него хоть диван стоит, хоть шкаф, столик, письменный туалет, хоть все, хоть он не живет в Ватикане, папа. Алексей Шчадроў распавёў, што размаўляў з сакратаром папы па-італьянску. Мову ён ведае з дзяцінства. У Італіі жывуць ягоныя прыёмныя бацькі. Некалі малым хлопцам ён ездзіў у Італію па праграме аздараўлення чарнобыльскіх дзетак, бо сам рос у інтэрнаце для сірот. Кожны год на 3 месяца ездзіў у адну і тую ж сям'ю, якая захацела яго ўсынавіць. Але якраз здарылася няшчасце з адным беларускім хлопчыкам, і Лукашенка ў 1995 годзе забараніў пасылаць дзяцей на адпачынак у Італію. Да людзей, якія фактычна сталі яму прыёмнымі бацькамі, ён наведаўся на некалькі гадзін і гэтым разом. Они мне собрали целый чемодан там одежды для бедных и для меня, так я плюс еще дали денег, и братья там тоже дали денег там вот. Ну, братья сказали, хоть будем по возможности хоть как-то помогать одеждой, какую-то гуманитарку хоть и высылать, вот так вот поддерживать. Ну, поэтому я побыл, ну, сказать, этих 3 дня, это как для меня 3 года. Я вот когда приехал, я прошелся по всем тем улицам, по тем косёлам, к которым ходил, и все как было, так все и вспомнил, вот. Цікавлюся, як прайшлі гэтыя 3 дні для ягоных бяздомных у Александраўцы. Спадар Шчадроў распавядае, што іх даглядаў ягоны сябар з Менску, а яшчэ прыязджаў ксёндз з Мастоў з некалькімі верніцамі і дзецьмі, якія нават папалолі ім увесь гарод. Цяпер у прытулку толькі 5 чалавек, 4 з іх старэйшага веку, ляжачыя. Я хацеў паразмаўляць з імі, але некаторым нават гэта цяжка. Шчадроў кажа, што за гэтыя дні, як яго не было, у прытулак ізноў наведваліся міліцыянты. Тут пока меня не было, приезжала и милиция, спрашивали, а где они, хоть милиция у них спрашивает, на каких оснований тут, они хоть мы в гостях, но вы не можете здесь ничего делать, потому что он, то хозяин, он может делать. А Оля такая, хоть почему? А хоть мы можем, хоть все хорошо, нормально, ну и поехали. Даже это, чтобы меня тут прицепить, почему люди здесь чужие приехали помогать. Мы заходим у пакой, дзе ляжаць 4 старых. Яны не падымаюцца з ложкаў, хранічна хворыя, адзінокія. Адзін з бяздомных, Александр, даглядае ляжачых і кажа, што вельмі б хацеў, каб ужо пакінуць прытулак, бо прайшоў рэабілітацыю. Але ў яго няма ні грошай, ні кватэры, ні блізкіх і родных. І на працу ў мясцовы калгас яго таксама не ўзялі. Мне сейчас как-то все равно какая работа. Ну, понимаете, идти на работу можно, ну, так вот жить, где это я буду? Это ж не понимаете, ну, надо идти на работу, надо себя вид причиться привести. А так что я? Выйду как это самое. Да, не откуда, ну, так как кто меня будет брать на работу? То есть надо будет, ну, и сам бриться, ну, каждое утро, ну, и какой-то душ принять. Ну, в общем, вид чисто, чтобы был. Да, и туда не получается. Наших, ходили устраиваться на ферму 5 человек. Там бригадиры написали заявление, сказали, идите в отдел кадров. Пришли в отдел кадров, позвонили председателю, она сказала, с Александровки никого не брать. Прытулак для бяздомных Алексей Шчадроў стварыў 2 гады таму. Летась супраць Алексея Шчадрова ўзбудзілі крымінальную справу за дзейнасць ад імя незарэгістраванай рэлігійнай арганізацыі. Але пад уздзеяннем СМІ закрылі яе і зарэгістравалі прыватную сацыяльна-прафілактычную установу па веру сябе. За 2 гады ў прытулку пажылі больш за 90 чалавек. Яшчэ летась зімой у 4 дамах жылі 27 чалавек, а цяпер толькі 5. Паважаныя слухачы. У канцы ліпеня радыё «Свабода» спыняе вяшчанне на сярэдніх хвалях. Частота 612 кГц. Вяшчанне працягваецца без пераменаў на кароткіх хвалях. Ад 7 до 8 раніцы на хвалі 49 метраў. Ад 6 до 9 вечара на хвалях 31 і 49 метраў. У гэты ж час «Свабоду» можна слухаць праз сатэлітную тэлеантэну. «Свабода» заўсёды даступная ў інтэрнэце. Адрас свабода.орг. У праграме заўсёды свежыя навіны, міжнародны і нацыянальны кантэкст, жывыя галасы сучаснікаў, дыскусіі, унікальныя падарожжы ў глыб гісторыі і ў беларускую глыбіню. «Свабода» застаецца з вамі. Заставайцеся са «Свабодай».
А зараз апытанне свабоды. Хто, на вашу думку, воюе супраць украінскай арміі ў Донбасе? Тэрарысты, баевікі, паўстанцы, апалчэнцы, мясцовае насельніцтва ці расійскія наёмнікі? Апытанне ў Гомелі. Ополченцы все-таки. Ну и местное население есть. Но есть люди из России. Это точно казаки, это признано. Все группы, они все есть там. Русская часть населения Донбасса. Ну и понятно, что наемники в любой войне присутствуют. Для них это война, это просто не хватает этого, поэтому как бы многие туда едут повоевать. Ополченцы, наверное, воюют. Ну, мне так кажется. Судя из новостей только. Видно, и помогает кто-то из военных. Против армии украинской воюет, я думаю, местное население. Ну, местные ополченцы, они хотят отдельно прийти. Наемники, местное население. По моему глубокому убеждению, Путин и его свора воюют в Донбассе, воюют на украинской территории. И воюют так, чтобы сделать там бардак. Потому что их не устраивает стабильная, независимая, процветающая Украина. И если только Украина добьется своего, то, я думаю, в ближайшее время мы тоже пойдем в Европу. Там технологии, там прогресс, там люди живут достойно. А в России только достижения в оружии. Больше ничего. Ложь, сплошная ложь. Галасы жыхароў Гомеля. Вы на хвалях радыё «Свабода» асноўныя тэмы дня. Расследаванне абставін аварыі малазійскага самалёту будуць праводзіць у Галяндыі. Пра гэта заявіў украінскі прэзідэнт Пётр Парашенка. Александр Шчадроў са Шчучынскага раёну вярнуўся з Ватыкану, дзе шукаў падтрымкі свайму прытулку для бяздомных. Пасля аплаты штрафу з курскай турмы можа вярнуцца дадому гамяльчук Дмітрый Разанович, якога абвінавацілі ў незаконным перасячэнні украінска-расейскай мяжы. У экспазіцыі музею калгасу Радзіма Бялыніцкага раёну згадваюць і землякоў, якія прайшлі праз сталінскі тэрор. У спісе рэпрэсаваных імёны 62 вяскоўцаў. У вёсцы Астроўшчына Полацкага раёну распачаўся мастацкі пленэр. Аўтары хочуць захаваць у сваіх творах сляды старой Беларусі, якія знікаюць.